Ярослаў Качынскі абраў Пшемыслава Чарнка кандыдатам на будучага прэм'ера Польшчы. Што азначае такі выбар і ці гэта добра ці дрэнна для права і справядлівасці? Агулам, што такі выбар змяняе на палітычнай сцэне Польшчы і па якіх выбаршчыкаў ідзе права і справядлівасць? Гэта падкаст зроблена ў Польшчы за мізноў Максіма Кірыл, і мы абмяркоўваем новага кандыдата на прэм'ера ад права і справядлівасці. Думаеце пра сваю кватэру ў Польшчы? Агенцтва нерухомасці Pro Company дапаможа знайсці і купіць кватэру, а таксама аформіць іпатэку з поўным суправаджэннем здзелкі па ўсёй Польшчы. Промакод «Зроблена» дае 10% зніжкі на рыэлтарскія паслугі. Вучыце польскую мову ў школе «Польскі на так». Ад 0 до C1 або да экзамену B1. Зніжка 15% з кодам «Зроблена». Сыркі пансэрак смачнее, чым дома. Дастаўка па Варшаве і па ўсёй Польшчы. З кодам «Зроблена» сырок у падарунак. Перад пачаткам выпуска я хочу запрасіць вас на жывы запіс падкаста «Зроблена ў Польшчы» 11 красавіка. Традыцыйна ўсё адбудзецца ў цэнтры Варшавы, клуб «Стендап Локал». Будзе весела. Абмяркуем польскую палітыку, жыццё мігрантаў і мігрантак у Польшчы, а таксама вас чакае сюрпрыз. Таму да сустрэчы 11 красавіка ў самым цэнтры Варшавы. І таксама не забывайце падтрымліваць падкаст «Зроблена ў Польшчы» сваімі донатамі ці 1,5% падатка ПІТ. Усе падрабязнасці, як гэта зарабіць, а гэта вельмі лёгка, ёсць у апісанні пад гэтым відэа. Пшемыслава Чарнка абралі ўжо пэўны час. І мы з табой спецыяльна чакалі, што будуць паказваць, а пытанні, якая будзе рэакцыя правых партый, кааліцыі абыватэльскай. Давай зараз у дэталях, і быццам бы ўжо можна зрабіць пэўныя высновы. Давай зараз у дэталях распавядзем пра Пшемыслава Чарнка. Агулам, як так атрымалася, што выбралі менавіта яго? Сябры, прывітанне. Так, фактычна, некалькі тыдняў, пачынаючы недзе там з пачатку лютага, уся Польшча абмяркоўвала, каго ж абярэ Ярослаў Качынскі у кандыдаты на пасаду прэм'ер-міністра Рэчы Паспалітай Польскай. Было насамрэч некалькі кандыдатаў, усе задавалі сабе пытанне, ці гэта будзе нехта больш радыкальны, ці можа нехта больш лагодны, а можа гэта будзе ўвогуле нехта зусім невядомы шырокай публічнасці. Напрыклад, нейкі ці нейкая палітык, скажем так, з лакальнага ўзроўню, напрыклад, з мясцовага самакіравання. І вось 7 сакавіка над сядзібай партыі на вуліцы Навагродскай усе жыхары Варшавы маглі пабачыць белы дым. Вось гэта азначала, што канклаў у асобе Ярослава Качынскага прыняў рашэнне. І усяму свету абвесцілі, што кандыдатам у прэм'ер-міністры ад права і справядлівасці будзе Пшемыслав Чарнак. Мы пра гэтага палітыка шмат разоў казалі ў нашым падкасці. Гэта адзін з найбольш папулярных, насамрэч, палітыкаў права і справядлівасці, палітык маладога пакалення. Ось яму, здаецца, няма яшчэ 50 гадоў. Дакладна няма 50 гадоў, так. Вось ён вельмі харызматычны чалавек. Ось ён вельмі працаздольны чалавек. Пра гэта мы яшчэ сёння, канечне, таксама паразмаўляем. Ось таму ці мяне здзівіў выбар Ярослава Качынскага? Не. Ось, гэта быў адзін з тых людзей, якіх часцей за ўсё узгадвалі, калі гаворка ішла пра верагодных кандыдатаў. Ён з'яўляецца прадстаўніком так званай фракцыі «Маślarze». Ось, то бок, гэта тая фракцыя, якая аб'ядноўвае некаторых палітыкаў, якія глядзяць больш у такі правы, радыкальны бок. Ось сярод іх Пшемыслав Чарнак, уласна, таксама іншы малады і абяцуючы палітык, адзін з улюбенцаў Ярослава Качынскага, Тобіаш Буханьскі. Дарэчы, яго таксама ўзгадвалі у шорт-ліст, так, у шорт-лісце кандыдатаў, гэта еўрадэпутат ад права і справядлівасці. Дарэчы, ад яго вось нагадаю і пайшла вось гэтая назва «Маślarze», то бок масленікі. Гэта той чалавек, які абурыўся нямецкім маслам у польскіх самалётах лініі лётнічых лёт. Ось, і 7 менавіта сакавіка ось у піўным зале ў Кракаве, ось гэта
тая самая заля, дзе ў 2014 годзе Ярослаў Качынскі абвесціў кандыдатуру Анджэя Дуды, які пасля перамог на прэзідэнцкіх выбарах. А ў 2024 годзе там была абвешчаная кандыдатура Карля Навроцкага, які таксама перамог на прэзідэнцкіх выбарах. То бок намоленае месца. Ці Przemysław Czarnek таксама пераможа толькі гэтым разам не на прэзідэнцкіх, а на парламенцкіх выбарах. Час пакажа, а мы сёння паспрабуем знайсці адказ на гэтае пытанне. А вось перад гэтым яшчэ хутка перайдзем да яго прамовы ў гэтым намоленым месцы. Давай крыху пра кантэкст, бо ён важны у выбаре Przemysława Czarnka. Распавядзі крыху, вось што апошнія месяцы здаралася з партыяй «Права і справядлівасць». Так максімальна коротка, каб проста гледачы разумелі і глядачкі. Калі сказаць максімальна коротка, то права і справядлівасць у крызісе. Вось. Я б не сказаў, што гэта крызіс неверагодна глыбокі ці нейкі там неверагодна вялікі. Гэта, скажем так, такі крызіс сярэдзіны кадэнцыі ў апазіцыі, скажем так. Вось. Яны ўжо амаль што 2 гады ў апазіцыі. Канечне ж, гэта выклікае таксама і пэўныя супярэчлівасці ўнутры самой партыі. Так, то бок партыя падзяляецца на фракцыі. Вось. Гэта, здаецца, адбываецца заўсёды ў кожнай партыі, вялікай партыі, якая ў нейкі момант знойдзецца ў апазіцыі да ўлады. Права і справядлівасць не выключэнне. Тут таксама паўстала тая самая фракцыя Машляжы, паўстала фракцыя Харцэжы, гэта скаўты. Так, гэта тыя, хто гуртуецца вакол былога прэм'ер-міністра Матаўша Маравецкага. Таксама былі канфлікты, споры, нават споры, якія выцякалі ў публічную прастору і дзе сам Ярослаў Качынскі мусіў праз Твітер пагражаць сябрам сваёй партыі, што ай-яй-яй, вось яшчэ раз так зробіце, атрымаеце па 4 літарах. Ось. Акрамя ж таго, усе апошнія месяцы, пачынаючы прыкладна з верасня, мы назіраем падзенне рэйтынгаў партыі «Права і справядлівасць». У некаторых апытаннях гэтыя рэйтынгі ўпалі ўжо да адзнакі прыкладна на ўзроўні 22-23%. Вось гэта ўжо такі алярм. Вось такая вялікая чырвоная лампачка, якая загараецца ў галовах палітыкаў гэтай партыі, і яны тым больш пачынаюць грызціся паміж сабой, бо, ведаеце, у дадзены момант у «Права і справядлівасці» у польскім сейме 187, здаецца, каля таго, дэпутатаў. Так, і бачачы вось такія натаванні ў рэйтынгах, многія з іх пачынаюць задумвацца, а што здарыцца, калі ў наступны сейм патрапіць толькі 120? То бок 60 з нас выпадуць з вялікай палітыкі, перастануць атрымоўваць діеты і грошыкі ад польскага сейму, і гэта дакладна нікому не падабаецца. І я іх разумею, бо палітыка — гэта рэч, якая выклікае залежнасць. Вось, як дрэнныя звычкі, вось таксама і палітыка. Яна сапраўды так на людзей дзейнічае. Вось, і тут Ярослаў Качынскі прыдумаў, што зрабіць, каб змабілізаваць усю партыю. Трэба вызначыць кандыдатуру прэм'ера. Няважна, што да выбараў яшчэ толькі 20 месяцаў, але гэта такі тактычны, хутчэй тактычны, аніжэлі стратэгічны крок. То бок на дадзены момант трэба было партыю сцаліць, аб'яднаць вакол уласнага сцяга, надаць нейкі кірунак, так, напрамак дзеянняў, каб усе шчыльнымі радамі выйшлі на барацьбу за перамогу на наступных выбарах. Думаеце пра сваю кватэру ў Польшчы? Агенцтва нерухомасці «Про Кампані» дапаможа знайсці і купіць кватэру, а таксама аформіць іпатэку з поўным суправаджэннем здзелкі па ўсёй Польшчы. Прамакод «Зроблена» дае 10% зніжкі на рыэлтарскія паслугі. Вучыце польскую мову ў школе «Польскі на так». Ад 0 да C1 або да экзамену B1. Зніжка 15% з кодам «Зроблена». Сыркі пансерак смачней, чым дома. Дастаўка па Варшаве і па ўсёй Польшчы. З кодам «Зроблена» сырок у падарунак. І давай, зразумела, што гэтым інструментам перахапіць ініцыятыву, забраць выбарчу канфедэрацыі стаў Przemysław Czarnek. Вось давай распавядзем пра яго прамову ў Кракаве, бо яна вельмі важная, і яна, мне падаецца, адразу ўсё паказвае пра стыль самога Czarnka і яго кампаніі, і пра ўсё астатняе. Агулам прамова Przemysława Czarnka гэта была такая, ведаеце, квінтэсенцыя разумення
таго, чым з'яўляецца хлопскі розум. Гэта вось той выраз, пра тлумачэнне якога на беларускую мову мы ўжо спрачаліся нават з нашымі гледачамі, ці абмяркоўвалі з нашымі гледачамі ў каментарах пад нашымі відэа. Бо я дагэтуль не знайшоў для сябе вось такога нейкага ёмкага добрага выразу, які б таксама добра адлюстроўваў значэнне гэтага. Але Przemysław Czarnek, чалавек, ну, насамрэч вельмі дасведчаны у палітыцы, так, бо ён жа дагэтуль быў міністрам адукацыі ва ўрадзе Матэуша Маравецкага. Яго ненавідзяць настаўнікі пасля гэтых некалькіх гадоў. Перад гэтым ён быў ваеводам Люблінскага ваяводства. Ось, гэта такі каталіцкі рэгіён. У Любліні знаходзіцца, дарэчы, каталіцкі універсітэт. Ось, вельмі знакаміты у Польшчы. Ён таксама, дарэчы, там вучыўся. Ось, ён жа прафесар. Калі што, каб разумелі. Ну і прамова Przemysława Czarnka адразу дала мне зразумець, пра што пойдзе гаворка найбліжэйшымі месяцамі у, скажем так, перад кампаніяй «Права і справядлівасці». Гаворка пойдзе пра барацьбу за галасы выбаршчыкаў, за сэрцы выбаршчыкаў з Гжэгажам Браўнам. Гжэгаш Браўн адцягнуў ад «Права і справядлівасці» некалькі адсоткаў электарату. Цяжка сказаць, колькі дакладна, але так ад 5 до 7. 5-7 адсоткаў. А гэта, прабачце, вельмі шмат. Гэтая падтрымка перакладаецца на некалькі дзесяткаў мандатаў у польскім сейме і можа каштаваць «Права і справядлівасць» магчымасці стварэння ўраду пасля наступных парламенцкіх выбараў. Прамова Przemysława Czarnka была максімальна скіраваная менавіта да людзей, якія перайшлі да Гжэгаша Браўна. Дарэчы, я асабіста ведаю як мінімум 4 асобы, так званых браўняжа. Ось, і слухаючы прамову Przemysława Czarnka, я адразу ўсё зразумеў, бо яна была максімальна напоўненая, па-першае, простай мовай. Ось, нават не простай, як кажуць палякі, прастацкай. Максімальна простымі словамі, так нават я б сказаў. Гэта па-першае. Па-другое, ультра, нават не кансерватызм, ось, ультра, па-першае, ультра-антыеўрапейскасць. Гэта вось тое, што проста сквазіла, скажем так, скразіла праз усю прамову. Антынемецкасць таксама. Мы пачулі абвінавачванні Еўрапейскага Саюза амаль што ва ўсіх бедах, якія ў дадзены момант ёсць у польскім грамадстве, так. Мы пачулі нават дразнілкі, па шчырасці, на ўзроўні дзіцячага садочка, распавядаючы пра аднаўляльныя крыніцы энергіі, па-польску гэта ОЗЕ, аднаўляльная źródła энергіі. Przemysław Czarnek дазволіў сабе сказаць ОЗЕ-СРОЗЕ, то бок гэта такое, ну, сапраўды дзіцячая дразнілка ў стылі як срак. Так, ось. Скажем так, узровень, ну, дакладна не прафесарскі. І нават у сваёй прамове былі пэўныя намёкі на магчымы полэксіт. Ось. Яны былі, скажем так, не тое, каб наўпрост. Ось, бо Przemysław Czarnek наўпрост ані разу не сказаў, што нам трэба выйсці з Еўрапейскага Саюза. Але дазволіў сабе сказаць, што нам трэба выйсці з некаторых дамоваў Еўрапейскага Саюза ці перастаць выконваць некаторыя еўрапейскія абавязательствы. Напрыклад, вельмі яскравым прыкладам з'яўляецца сістэма ETS. Гэта сістэма гандлю дазволамі на эмісію цеплічных газаў. Ось. Тут мы, скажем так, як беларусы і беларускі, можам крыху парадавацца, бо тэма мігрантаў не гучыць пакуль што ўвогуле ніяк. Магчыма, ну, прынамсі, з галоўных партый. Бо, канешне ж, канфедэрацыя Гжэгаша Браўна ці нават канфедэрацыя Мэнсона і Бозака, там недзе там гэта будзе выкарыстоўваць. Але ў мяне такое адчуванне, што ў даследаваннях, закрытых даследаваннях, якія робяць партыі на ўласны ўжытак, выйшла, што тэма мігрантаў крыху заезджаная. Ось, і пакуль трэба спыніцца з выкарыстаннем яе кампаніі. Окей, пра прамову зразумела. Давай яшчэ раз падхайлайцім, чаму ўсё ж такі Ярослаў Качынскі абраў менавіта Przemysława
Чарнка, бо выглядае супярэчна. Кажа вельмі простыя словы, быццам бы былі нейкія размовы, што яны будуць абіраць, ведаеш, такого больш нейтральнага кандыдата па прыкладзе таго ж Караля Наўроцкага, што спрацавала. Ну, нейтральнага ў сэнсе, што ён быў аля умоўна па-за палітыкай. Вось. Што азначае гэты выбар усё ж такі? Давай так хайлайтамі. Выбар Прымусовага Чарнка адназначна дае нам зразумець, што Права і справядлівасць не збіраецца ісці ў цэнтр. Яны збіраюцца адбудаваць, прынамсі, такі план у галаве Ярослава Качынскага, адбудаваць сваю базу. Вось тую базу, якая размылася пасля прэзідэнцкіх выбараў, дзе здавалася б, што яны на кані і ў іх павінна расці. Але не, у іх пачала падаць. І гэта праблема. Праблема вельмі вялікая. Ярослав Качынскі зрабіў стаўку all-in, бо гэта сапраўды рызыкоўна. Ось, мы яшчэ зараз паразмаўляем пра шансы Прымусовага Чарнка, але адразу скажу, што гэта сапраўды вялікая рызыка. Ось, яны ідуць моцна ўправа. Ось, Ярослав Качынскі выбраў у кандыдат на пасаду прэм'ера бульдога. Ось, бо Прымусов Чарнак гэта сапраўдны бульдог. Ці бультэр'ер. Ось, карацей, сабачка, скажем так, не вельмі прыемная. Вось, Прымусов Чарнак ввогуле знакаміты сваім хамствам. Ось. Ён даволі хамаваты палітык. Пры гэтым прафесар, ось, каталіцкі. Гэта яму не перашкаджае. Ну, акей, такі стыль у чалавека. Ось. Пры гэтым ён, вось, дзякуючы гэтаму, часткова дзякуючы гэтаму, ён яшчэ і вельмі харызматычны. Гэтага яму адмовіць не трэба. Вось. Ён вельмі працаздольны, неверагодна працаздольны. Ужо ездзіць па Польшчы у так званым чарнку-бусе. Ось. Калісіць, раз'язджае, сустракаецца з электаратам, спрабуе мабілізаваць выбаршчыкаў. Ярослав Качынскі гэтым чынам спадзяецца вярнуць вось тыя 5-7%, якія адцяклі перадусім да Гжэгаша Браўна. Невялікая частка таксама да канфедэрацыі Мансана і Босака, але там сапраўды невялікая частка. У асноўным гэта Гжэгаш Браўн. Ось. Пры гэтым тут вось крыецца рызыка, пра якое мы яшчэ зараз распавядзем. Давай пераходзіць да праблемаў Прымусова Чарнка. Што будзе яго ў гэтай кампаніі спаткаць са складанасцю? Ну, па-першае, складанасці пачаліся ўжо ад самой прамовы. Ось, бо Прымусов Чарнак, напрыклад, вось, гэтым сваім озас-роза, што, дарэчы, вельмі моцна пайшло ў народ, ось, і вельмі моцна абмяркоўвалася ў сацыяльных сетках, ось, таксама ў тэлебачанні, сярод розных палітычных каментатараў і экспертаў. Ось. Крывадушнасць. Ось, гэта тое, на што першым трэба звярнуць увагу. Бо Прымусов Чарнак дазволіў сабе адразу у сваёй жа першай прамове падлажыць пад сябе некалькі мін. Ось. Мін пры гэтым даволі сур'ёзна. Некалі мы распавядалі, што прычыны, чаму Права і справядлівасць пачало траціць вось гэты электарат. Праблема Права і справядлівасці ў непаслядоўнасці. Ось, яны максімальна настроілі свой электарат супраць Еўрапейскага Саюза. Дарэчы, вось, даслоўна 2 ці 3 дні таму выйшло новае даследаванне, 23% палякаў хочуць выхаду з Еўрапейскага Саюза. Пры гэтым найбольш еўраскептычным электаратам з'яўляецца Права і справядлівасць. Ось, амаль што 50% выбаршчыкаў Права і справядлівасці хочуць выйсці з Еўрапейскага Саюза. Пры гэтым яны зрабілі памылку, бо яны ваявалі з Еўрапейскім Саюзам, ваявалі, канешне ж, у двукоссі. Увесь час абвінавачвалі Еўрапейскі Саюз у розных праблемах, з якімі сутыкаецца Рэч Паспалітая. Але пры гэтым яны, напрыклад, падпісвалі зялёны лад, яны самі ж пахадзіліся на тую же сістэму ЭТС і на яшчэ вельмі шмат розных іншых справаў. Яны самі загналі сябе ў такую пастку. Так, бо нейкая пэўная частка іхняга ўласнага электарату пачала глядзець на іх з такой перспектывы, што окей, дзякуючы вам, мы зразумелі, што Еўрапейскі Саюз наш найвялікшы вораг, ось, з якім трэба змагацца, ад якога трэба ўцякаць, і гэтак далей. Але адначасова з гэтым вы, напрыклад, самі ездзіце ў Брюссель, дамаўляецеся з імі, падпісваеце з імі нейкія дамовы. Тут нешта не тое, так? Але вось ёсць Гжэгаш Браўн. Гжэгаш Браўн, які нам прост кажа, што вось мы павінны ўжо сёння выйсці з Еўрапейскага Саюза і стацца губерніяй Расійскай Федэрацыі.
Ось, ну, прыкладна так. Такі сэнс таго, што кажа жабраў, насамрэч. Давай так, не наўпрост ён так кажа, каб таксама не добра. прыпісваць. Пазначым, што гэта не наўпрост, і меркаванне рэдакцыі можа не супадаць з тым, што я сказаў. Вось толькі што. Вяртаючыся да гэтага Оза-Сроза. Чым Саўчарнак сказаў, што ён будзе змагацца з аднаўляльнымі крыніцамі электраэнергіі. Крута, так, у 26-м годзе. І што вугаль гэта нашае ўсё. Пры гэтым злыя языкі сярод журналістаў моментальна раскапалі, што ўвесь дах дому, у якім жыве Пшемыс Овчарнак, абвешаны фотавальтаічнымі панелямі. Просто ўвесь. Яны нават публікавалі спутнікавыя здымкі. Вось, дзе проста бачна, што замест даху там проста фотавальтаіка. Вось, паўсюль. Пры гэтым гэта не дом Пшемыса Овчарнка, бо ён гол як сакол, у яго нічога няма, як у сапраўдных палітыкаў, у якіх толькі стары масквіч і прычэп, так, у дэкларацыях. Вось, гэта дом ягонай жонкі. Вось. І некалькі гадоў таму Пшемыс Овчарнак узяў нават датацыю, бо «Права і справядлівасць», тая партыя, якая цяпер змагаецца з аднаўляльнымі крыніцамі энергіі Еўрапейскім Саюзам, сама намаўляла людзей на тое, каб яны куплялі фотавальтаічныя панелі і нават давала на гэта даплаты. Ось. І Пшемыс Овчарнак, як сумленны грамадзянін, таксама гэтым скарыстаўся. Ось. І абвесіў у свой дом як калядную ялінку, ось, фотавальтаіка. Журналісты, злыя языкі, конечно ж, адразу задалі пытанне. Вот ДЗ. Так, ось, чаму так? Чаму ж вы, спадары, вось, тут хочаце з гэтым змагацца, тапіць вуглём, вось, адначасова з гэтым самі жывеце, вось, у такім доме, які, скажем так, ну, поўнасцю супадае з лявацкімі нормамі жытла. Так, вось. Ну і карацей, Пшемыс Овчарнак сказаў, што ён увогуле не задаволены гэтымі ўсімі панелямі, і ўвогуле яны нават яму не аплочваюцца, пры гэтым сам дапусціўшы у першым жа інтэрв'ю неверагоднейшую памылку. Яго спыталі, колькі вы эканоміце на год, ён сказаў там прыкладна 1500 злотых, колькі вы патрацілі? 10 000 злотых. Ці вам гэта некалі вернецца, у сэнсе інвестыцыя? Мы ніколі аб гэтым не даведаемся. Ну так, 1500 злотых, 10 000, ну 7 гадоў, так, максімальна. Ось, і гэта прафесар, нагадаю яшчэ раз, на хвіліначку. Калі на гэтым усё, то не. Яго спыталі, а калі вы будзеце здымаць на гэтыя панелі? Ён сказаў, што некалі, магчыма, здыме. Вось, журналісты ўжо нават запрапанавалі зрабіць прамую трансляцыю. Як Пшемыс Овчарнак паставіць драбінку, возьме ключ, ось, 9 на 14, ось, і палезе на дах здымаць усю гэтую фотавальтаіку. То бок, разумееце, крывадушнасць наўпрост. Вось. І гэта вялікая праблема для яго. Канешне ж, трэба адразу пазначыць, што гэта не падзейнічае ніякім чынам на жалезабетонны электарат. Той бетон, ось, які ёсць і ў праве і справядлівасці, ёсць і ў грамадзянскай кааліцыі. Дарэчы, яны прыкладна аднолькавыя, гэтыя бетоны, па сваёй масе. Так, бо гэта так прыкладна па 23-25%. Бетон не рушыць нішто. Ось. Бетон — гэта бетон. Там, скажем так, што бы ні здарылася, яны будуць падтрымліваць сваю партыю, таму, скажем так, гэта не патрапіць. Але гэта адразу дзейнічае на выбаршчыкаў больш цэнтровых ці нават больш правых. Ось. Тыя больш правыя выбаршчыкі, якія перайшлі да Гжэгажа Браўна, адразу бачаць, што, слухайце, ну вы ж кажаце, што надо тапіць вуглём, так, а самі сядзіце абвешаныя фотавальтаічнымі панелямі. Злыя языкі журналістаў і інтэрнэт-карыстальнікаў павыцягвалі адразу старыя твіты, і не толькі твіты, а там пасты ў іншых соцсетках Пшемыса Овчарнка, які яшчэ даслоўна пару гадоў таму, напрыклад, хваліўся, што вось у Люблінскім воеводстве, адкуль ён паходзіць, пачынаюць ездзіць электробусы. Круто. Вось. Ці гэтыя электробусы ездзяць на вуглі? На жаль, па такой інфармацыі мы пакуль яшчэ не маем. Таксама, будучы воеводам Люблінскага воеводства, ён таксама падтрымліваў устаноўку, напрыклад, той жа фотавальтаікі на розных, напрыклад, школах, ці дзіцячых садках, ці шпіталях. Вось. Дзе тут вугаль? Таксама незразумела. Пры гэтым, калі гэта канец крывадушнасці, вось, то не, яно ўсё не так. Ось. На што яшчэ варта было звярнуць увагу ў прамове? Сістэм каўцыйны.
Вось я думаю, што ўсе нашы гледачы цягам апошніх парачкі месяцаў ужо сутыкаліся з тым, што калі хочаце набыць, напрыклад, проста нейкую мінеральную вадзічку, то злая каса далічае вам 50 грошай каўцыі, то бок залогу. Так, і гэтыя бутэлькі трэба збіраць, і цяпер кватэры і дамы ўсіх палякаў ператвараюцца ў склад пластыкавых бутэлек. Ось, якія раз на нейкі час можна занесці у найбліжэйшую краму, дзе стаіць аўтамат, куды можна здаць гэтыя пластыкавыя бутэлькі. Сярод палякаў агулам ёсць пэўна нездаволенасць. Не сярод усіх, канешне ж, але сярод пэўнай групы палякаў ёсць незадаволенасць гэтай сістэмай. І Пшемысл-Чарнак сказаў, што трэба яе скасаваць. Але вось не задача. Гэтая сістэма ўведзеная некалькі месяцаў таму, але на падставе закону, які быў прыняты правам і справядлівасцю. Пры гэтым Пшемысл-Чарнак сам галасаваў за прыняццем гэтага закону. Ён настолькі за, што нават супраць. Ведаем з беларускіх класікаў, што слова пацана рэдагуецца, таму проста не паспеў адрэагаваць свае старыя пасты. Магчыма. Ідзем далей. Тая знакамітая сістэма КСФ. Так, запуск якой некалькі месяцаў таму, парачку месяцаў таму, прывёў да шматлікіх сардэчных прыступаў у прадпрымальнікаў на тэрыторыі ўсёй Польшчы. Вось незадача. Гэтая сістэма КСФ таксама была ўведзеная на падставе закона, які быў прыняты ўрадам Матэўша Маравецкага, і падтрыманы ў Сейме правам і справядлівасцю. Як галасаваў Пшемысл-Чарнак? Канешне ж, за. Ну, слухай, людзі змяняюцца, я так хочу сказаць. Што мы так адразу жорстка? Слухай, ну трэба ж паказаць, адкуль будуць праблемы. Так, вот я жартую, зразумела. Я хочу вось пра гэтыя праблемы. Як ты ацэньваеш шансы Пшемыслава Чарнака? Бо з таго, што ты кажаш, падаецца, што яны, мякка кажучы, невялікія. Але як ты гэта ацэньваеш? Яшчэ перад шансамі я скажу, што вось пазначу проста, што я люблю указваць крывадушнасць палітыкаў і не толькі палітыкаў права і справядлівасці. Таму, скажем так, скажу, што не толькі Пшемыслав Чарнак і не толькі палітыкі, звязаныя з правам і справядлівасцю, грашаць вось такой крывадушнасцю. Яна уласцівая, прабачце, усім, насамрэч. Бо проста найяскравейшы прыклад тое, як грамадзянская кааліцыя, калі была ў апазіцыі, змагалася з мурам, са сцяной на ўсходняй мяжы, якую будаваў урад Матэўша Маравецкага. Як толькі яны дайшлі да ўлады, яны, скажем так, змянілі сваё меркаванне на 180 градусаў. То бок гэта сапраўды, гэта проста типікал сітуацыя. Вось тут павінен быць мем з той жоўтай качкай, якая паліць цыгару. І слова класік. Таму не гілнові, нічога новага, гэта звычайная стандартная сітуацыя ў палітыцы. Палітыкі яны цэнікі. А цяпер вяртаючыся да шансаў. Калі ацэньваць шансы Пшемыслава Чарнака, то яму будзе складана. Сапраўды складана, бо задача нелёгкая. Вельмі складана вярнуць да сябе тых людзей, якія ў табе расчараваліся. Гэта, мы самі ведаем гэта з жыцця. Заслужыць давер ізноўку — гэта цяжкі працэс, складаны працэс. І працэс, які вельмі часта сказаны на непавадзенне. Я не ведаю, як гэта сказаць па-беларуску. Сказаны на непавадзенне, хай будзе. Трэба вучыць польскую мову ў школе польскай мовы польскі на так, каб усе мае паланізмы можна было з лёгкасцю зразумець. Дзякуй. 15% зніжка з кодам зроблена, калі што. Дык вось, вяртаючыся да Пшемыслава Чарнака. Так, гэта будзе вельмі складана. Агулам, сярод палітычнага камітарыяту, які не звязаны з Пшемыславам Чарнакам, з правам і справядлівасцю, прабачце, меркаванне вельмі скептычна. Усе кажуць, што вельмі кепска ацэньваюць шансы яго на тое, каб падняць увогуле ўзровень падтрымкі права і справядлівасці. І гэта пацвярджаецца, дарэчы, апытанкамі. Недарма мы пачакалі гэтыя пару тыдняў, бо цягам апошніх некалькіх дзён выйшла нават цэлая серыя апытанак, дзе можна было пабачыць, ці ёсць той знакаміты эфект Чарнака, выбух папулярнасці. Няма.
слупкі не здвінуліся ані на йоту. Ось, то бок, у нейкім там даследаванні на 1% больш, у нейкім на 1% менш. То бок, падтрымка засталася на тым самым узроўні. Дарэчы, падтрымка іншых партый таксама. Ось. На дадзены момант усё выглядае так, што не атрымліваецца ў Przemysława Czarnka разагрэць свой электарат і вярнуць былую падтрымку. Але пры гэтым я не быў бы настолькі скептычны. Розныя палітычныя каментатары ўжо сотні разоў хавалі права і справядлівасць. І адпівалі ўжо нават. Помнікі ставілі нават, скажем так. Але права і справядлівасць, яно як той фенікс. Часам нават калі нешта не ідзе не так, то напрыканцы яны могуць сабрацца і адваяваць сваё месца пад сонцам. Пры гэтым трэба памятаць ўсё ж такі, што Ярослаў Качынскі, ён знакаміты сваімі невідавочнымі выбарамі, якія пасля прыносяць яму перамогу. Так было і з Анджэем Дудам, так было і з Карлем Наўроцкім. Найяскравейшы прыклад. Але пры гэтым я дапускаю магчымасць, што Przemysław Czarnek можа не застацца да самага канца гэтай гонкі. Што гэта можа быць толькі такі менавіта тактычны крок, каб на дадзены момант максімальна згуляць на палярызацыю. Дарэчы, палярызацыя яна гуляе на руку і адным, і другім, так, бо грамадская кааліцыя без палярызацыі таксама не можа існаваць. Нават канфедэрацыя Мэнсана і Босака. Нават канфедэрацыя Мэнсана і Босака, і нават канфедэрацыя Грыгорза Браўна. Усе палітычныя сілы ў Польшчы, яны ў дадзены момант гуляюць на палярызацыю. Левіца таксама. Дастаткова паглядзець на рашэнні, паводзіны і дзеянні маршала Сейму Владзіміра Чужастага, так? Можа быць так, што гэта проста такі лакаматыў. Лакаматыў, які павінен на дадзены момант разагнаць на партыю, сцаліць яе, аб'яднаць, каб усе сапраўды натхнённа пайшлі працаваць на будучую перамогу. Так? Але напрыканцы за пару месяцаў да кампаніі будзе замена кандыдата на прэм'ер-міністра. Зрабіць гэта можна вельмі лёгка, канешне. Гэта не павінна быць так, што Ярослаў Качынскі выйдзе і скажа: я заменяю на Przemysława Czarnka, бо гэта будзе прызнанне паразы. Але, напрыклад, нешта здарыцца. Przemysław Czarnek, напрыклад, скажа, што сыходзіць з палітыкі. Хаця, гэта я не веру, канешне. Але, напрыклад, скажа, што ён не хоча быць прэм'ер-міністрам. Яму хочацца зноў быць ваеводам любэльскім. Напрыклад, ці амбасадарам, не ведаю, там, у ЗША. Ці нешта такое. Варыянтаў сапраўды можа быць шмат. І тады, напрыклад, Ярослаў Качынскі вызначыць новага кандыдата, якім будзе нехта менш супярэчлівы, так, і з меншай колькасцю праблемаў, з меншай колькасцю выказванняў, якія можна яму цяпер паставіць у віну, як Przemysławu Czarnku. І, напрыклад, вызначыць кагосьці вельмі невідавочнага, малазнанага. Хутчэй за ўсё, гэта не была б кабета, бо Ярослав Качынскі ўсё ж такі не асабліва верыць у тое, што польская канстытуцыя створаная пад кабету. І, магчыма, гэта будзе нехта з 3-4 шэрагу. Але паглядзім, час пакажа. На дадзены момант складана нешта сцвярджаць. Пры гэтым, вярнуся яшчэ на хвіліначку да праблемаў. Вельмі вялікая праблема, на мой погляд, гэтым рухам з вызначэннем Czarnka паўстае ў цэнтры. Бо права і справядлівасць фактычна гэтай сваёй рыторыкай антынемецкай, антыунійнай, антыўсё, проста. Хопскі розум, такі квінтэсэнцыя хопскага розуму, яны максімальна звярнулі з цэнтру. І хто можа згуляць на цэнтровай карце? Канфедэрацыя Мэнсана і Босака. Гэта тая партыя, якая цягам апошніх парачкі гадоў ужо насамрэч перайшла ад партыі, якая была антыўсё, да партыі нормісаў. Канфедэрацыя паволі становіцца партыяй нормісаў. Правых нормісаў, скажем так. І яны могуць згуляць на такой карце, кажучы: слухайце, мы таксама еўраскептычныя, але мы даем вам больш рэальны план.
Вось. Не сказаць, што проста мы выйдзем з сістэмы ЭТС, што, дарэчы, немагчыма, і сам Матeusz Маравецкі некалі сказаў, што выхад з сістэмы ЭТС азначаў бы выхад з Еўрапейскага Саюза. Ось. А Przemysław Czarnek і Карл Навроцкі, які падхапіў ягоную ідэю, сказаў, што трэба выйсці з гэтай сістэмы. Гэта немагчыма, насамрэч. Дык вось, канфедэрацыя можа сказаць, што вось, мы вам прапануем рэальныя крокі. Напрыклад, дамаўляцца, так? Плюс яшчэ, ёсць адна група выбаршчыкаў, якую Права і справядлівасць можа вось такімі дзеяннямі пачаць губляць. Гэта, напрыклад, прадпрымальнікі з малых і невялікіх мястэчак. Ось, з гарадкоў, якія з'яўляюцца цэнтрамі гмін ці цэнтрамі паветаў. Правацэнтрысцкія звычайна выбаршчыкі, якія галасуюць вось на партыі тыпу, напрыклад, ПСЛ. Ось, і якія цягам апошніх гадоў пераходзілі да Права і справядлівасці, а цяпер іх можа перахапіць канфедэрацыя. Ось, бо гэта выбаршчыкі, якім шмат што не падабаецца, ось, асабліва ў падатках, заўсёды, як звычайна, канешне ж, як кожнаму прадпрымальніку, але пры гэтым яны не настолькі анты-ўсё. Ось, і тут у канфедэрацыі ёсць шанец нават перахапіць ініцыятыву. Просто зафіксуем гісторыю. Мы кажам, што канфедэрацыя Менцена і Босака можа быць менш правая, чым ПіС. Дакладна, слухайце, гэта вось гэтым правым разваротам, які робіць Права і справядлівасць у дадзены момант, яны могуць памяняцца месцамі з канфедэрацыяй у сэнсе вось на шкале права-лева. Так, гэта быў бы гістарычны момант. Дарэчы, ёсць першы званочак. Пасля вета Карла Навроцкага па праграме «Сейф», ось, пра якое мы там размаўлялі, так, і якое проста на слуху ўсёй Польшчы апошні месяц. Адзін з сенатараў Права і справядлівасці, Вłosowicz, ось, у эфіры тэлебачання на ўсю Польшчу сказаў, што яму, слухайце, сенатар Права і справядлівасці, што яму не падабаецца тое, што робіць ягоная партыя, і што ён увогуле незадаволены сваёй фармацыяй палітычнай, таму што Права і справядлівасць, якая была некалі кансерватыўнай правай партыяй, пераўтвараецца ў партыю нацыяналістычную. І яму гэта не падабаецца. За што яго, даслоўна, гадзіну пазней выкінулі з шэрагаў сенацкага клубу Права і справядлівасці. Ось, але гэта ўжо такі сімптаматычны званочак. У Права і справядлівасці, да ўвогуле ў іншых партыях таксама, рэдка здараюцца такія сітуацыі, каб нехта з палітыкаў даволі высокага ўсё ж такі рангу, гэта не нейкі лакальны дзеяч, ось, так адкрыта дазволіў сабе заатакаваць сваю ўласную партыю-матку. Дарэчы, пра цэнтры не зусім у тэму, але літаральна учора было пытанне, якіх кааліцый чакаюць палякі, і кааліцыя паміж... Я таксама гэта бачу. Кааліцыя абыватэльскай і канфедэрацыі была больш пажаданая, чым паміж ПіС і канфедэрацыі. Ну, тут адразу пазначу, што там палякі падзяліліся ўжо не на 2, а на 3 роўныя часткі. Там было 3 групы па 30 з кавалачкам адсоткаў. Але фактычна, на першым месцы з адрывам там 1,5-2% была кааліцыя, грамадзянская кааліцыя і канфедэрацыя. Ось. Дарэчы, яе выключаць таксама немагчыма. Ось. Палітыка ведала розныя саюзы, вось, ты больш, што таксама вось, вельмі варта памятаць, што канфедэрацыя яна неаднародная. Яна складаецца з 2 вялікіх партый. Партыя «Нова надзея» Славоміра Менцена і рух нарадовы Крzysztofa Босака. І Крzysztofu Босаку менавіта бліжэй за ўсё да Права і справядлівасці. А «Нова надзея» Менцена гэта неолібералы, так, вось, новая правая. Тэарэтычна, такі саюз нават магчыма. Яго цяжка сабе і складана сабе ўявіць. Ось. Але польская палітыка бачыла і не такія развароты ў сваёй гісторыі. Добра, давай падсумоўваць. Выбар Чарнка добра ці дрэнна? Чаго ад гэтага чакаць? Якіх пераваротаў на палітычнай сцэне? І можа, вось, твой прагноз, ці сапраўды здарыцца так, што ён будзе проста тэхнічным кандыдатам вось на прэкампанію, а ўжо потым Ярослав Качынскі скажа: вось сапраўдны кандыдат. Слухайце, выбар Przemysława Czarnka, ён сапраўды
скажем так, у яго ёсць пэўная логіка, бо Пшемыслав Чарнак гэта, нагадаю, бультэр'ер. Бультэр'ер, бульдог, бульдозер. Вось усё, што на буль. Ён вельмі працаздольны, вельмі харызматычны чалавек. Ён сапраўды можа выцягнуць такую доўгую кампанію ў сэнсе фізычным і псіхічным, бо гэта цяжка, гэта складана, сапраўды. Ось. Адначасова з гэтым за ім цягнецца вялікі хвост розных дзеянняў і выказванняў, якія стаяць насуперак таму, што ён кажа і робіць цяпер. Ось. І гэтым ён дае выдатнейшае паліва сваім супернікам, то бок Дональду Туску, ось, і кампаніі, так скажем так. Ось, якім дастаткова проста рабіць скрыны таго, што ён пісаў раней, і складаць гэта з ягонымі сённяшнімі словамі. То бок яму будзе вельмі складана. Ось. Ці шанец у яго ёсць? І, на мою думку, ёсць. Ось. І я ўпэўнены, што Яраслаў Качынскі не проста так выбраў Пшемыслава Чарнка, у яго дакладна ёсць нейкі план. Ось. У выпадку, калі гэты план не спрацуе, то тады так. Тады ёсць такая верагоднасць, што мы пабачым новага кандыдата. Ты пытаешся пра прагноз. Шчыра, я ўсё ж такі скланяюся да таго, што каб ацаніць шансы Пшемыслава Чарнка на тое, што ён давязе гэтую выбарчую кампанію, даволі скептычна. Ось. І я дапускаю верагоднасць таго, што ў нейкі момант, магчыма, там за некалькі 3-5 месяцаў да выбараў, адбудзецца замена кандыдата. Ось. Такія замены здараліся, дастаткова ўзгадаць, напрыклад, замену кандыдата грамадзянскай платформы на прэзідэнта на выбарах 2020 года. Ось. Калі Малгожату Кідаву-Блонскую замяніў Рафал Часкоўскі. Гэта быў выпуск пра Пшемыслава Чарнка, новага кандыдата ПіС на прэм'ера, будучага прэм'ера Польшчы. А магчыма, гэта проста тавгай, які будзе змагацца вось усю прэкампанію, потым саступіць месца для сапраўднага прэм'ера? Паглядзім. Пішыце ў каментарах, што вы думаеце пра гэтую кандыдатуру і як ацэньваеце шансы Чарнка на тое, каб стаць прэм'ерам Польшчы.